Добрый день. Сёння мы будем гаварыць пра дзве гісторыі стварэння у першай кнізе гебрайскай Бібліі, у кнізе роду. Гебрайская Біблія кампанавалася цягам некалькіх стагоддзяў рознымі людзямі, у розных сітуацыях, пад розныя патрэбы. І яна акумулявала веды, мудрасць, светабачанне, канцэпцыю разумення свету, разумення Бога і адносінаў Бога з чалавекам і з народам, якія фармаваліся, мяняліся, трансфармаваліся цягам стагоддзяў. І таму не дзіўна, што ў гебрайскай Бібліі ёсць некалькі адрозных, самастойных, выразных канцэпцыяў свету. Можна збольшага вылучыць 4 выразныя канцэпцыі свету, 4 касмалогіі ў гебрайскай Бібліі. І яны па-рознаму размеркаваныя, рознага памеру. Кожная з іх вельмі цікавая, вартая самастойнага даследавання. Напрыклад, адна з самых старажытных канцэпцыяў свету, раскіданая, расцярушаная па розных кнігах Бібліі, пераважна па псальмах, таксама вельмі добра адлюстраваная ў кнізе Йова. Гэта канцэпцыя свету, якая найбольш блізка звязаная са старажытна-блізкаўсходнім светабачаннем, якая гаворыць пра магутнага Бога, так бы мовіць, Бога-грамаўніка, Бога Ягве, які перамагае сілы хаосу, стварае космас і ўладарыць у гэтым космасе як кароль і як суддзя. Ёсць таксама вельмі кароценькая канцэпцыя, вельмі вялікая канцэпцыя, але выказаная ў адным тэксце. Гэта толькі ў кнізе прыповесці ў 8 раздзеле ад 23 да 31 вершаў. Гісторыя пра тое, як мудрасць прысутнічала ад самага пачатку стварэння разам з Богам-творцам і назірала, як гэтае стварэнне разгортваецца. І гэтая гісторыя расказваецца ад першай асобы, расказваецца ад сведкі стварэння. Гэта абсалютна унікальная з'ява ў гісторыях старажытнага Блізкага ўсходу. Але бадай найлепш прапісаныя, самыя яркія, ёсць дзве гісторыі стварэння, якія стаяць адна пасля другой у першай кнізе гебрайскай Бібліі, кнізе роду. Чаму так склалася, што адна кніга ўтрымлівае дзве гісторыі стварэння? Усё пяцікніжжа складалася цягам доўгіх стагоддзяў рознымі школамі, рознымі багаслоўскімі традыцыямі. І таму яно адлюстроўвае некалькі розных канцэпцыяў свету і канцэпцыяў Бога. Самая старажытная з гэтых традыцыяў складае найбольшую колькасць тэксту ў кнізе роду. Гэтай традыцыі на той момант, калі яна была запісаная ў сярэдзіне першага тысячагоддзя да нашай эры, ужо было 10 000 гадоў. Гэтыя гісторыі паступова, марудна набывалі тую форму, якую яны прынялі на момант свайго запісання. У гэтых гісторыях вельмі яркія вобразы, запамінальныя сюжэты, характарныя персанажы. Гэтыя гісторыі дзеляцца на дзве няроўныя часткі. Першая частка, меншая, ад 2 па 11 раздзелы кнігі роду, расказвае пра стварэнне свету. Другая, большая, пра гісторыі патрыярхаў. Першая частка складаецца з самых, бадай, вядомых і адаптаваных еўрапейскай заходняй культурою гісторыяў. Гісторыю саду, гісторыя пра брата-забойца Каіна, пра сыноў Божых і дачок чалавечых, вялікая гісторыя паводкі, таксама гісторыя гораду і недабудаванай вежы і рассейвання моваў. У другой частцы гаворыцца пра адносіны паміж Богам і народам, як яны фармуюцца праз патрыярхаў Абрагама, Ісаака, Якуба і Язэпа. Пра аўтара гэтай гісторыі, ці аўтараў, мы практычна нічога не ведаем. Мы можам толькі казаць пра мову, стыль, пра манеру пісання. Што тычыцца другой традыцыі, можна сказаць, што мы пра яе ведаем крышачку болей. Гэта традыцыя нашмат маладзейшая, і яна ўзыходзіць да гэтак званай святарнай школы. Мы яе так называем, таму што гэтая школа была ўтвораная святарамі дзесьці прыкладна падчас бабілонскага выгнання. Вось у дзесьці ў гэтым бабілонскім часе і пасля бабілонскім часе сфармавалася новае бачанне сусвету, новае бачанне разумення адносінаў Бога і людзей. У гэтай гісторыі Бог бачыцца па-іншаму. У гэтай гісторыі Бог завецца іншымі імёнамі. У гэтай
якое вельмі лёгка вымаўляецца ў старажытнай гісторыі, адкрываецца чалавеку паступова. І спачатку Бог завецца Элогім, потым Эль-Шаддай, і толькі потым у сваім самым сакральным гучанні Ягве. І аўтар ці аўтары гэтай святарнай канцэпцыі свету адаптоўваюць, успрымаюць старажытныя тэксты, ставяцца да іх з вельмі вялікай ашчаднасцю, змяшчаюць іх у пэўную паслядоўнасць такім чынам, каб яны чыталіся як адна цэльная гісторыя, як адзін цэльны сюжэт, раз-пораз дадаючы нейкія свае каментары, мяняючы фокус, раз-пораз вставляючы свае нейкія дадаткі і працінаючы всю гэтую гісторыю радаводамі. І вось першая гісторыя стварэння свету, пастаўленая святарнай традыцыяй наперадзе усяе кнігі гебрайскай Бібліі. Наогул трэба адзначыць, што касмалагічныя пралогі былі вельмі папулярнымі на старажытным Блізкім Усходзе. У старажытнай Месапатаміі такія пралогі, якія тычацца касмагоніі, стварэння свету, прыходу свету да быцця, маглі пачынаць сабою тэксты самага любого характару. Ад матэматычных ці іншых навуковых трактатаў да дынастычных хронікаў і ад рэлігійных і міталагічных сюжэтаў да, скажам, лекарскіх замоваў. Касмаганічныя гісторыі гавораць пра самы пачатак, пра стварэнне свету, пра тое, што было да таго, як усё ўзнікла, пра тое, як усё ўзнікла, пра тое, чаму ўсё ўзнікла, праз каго яно ўзнікла. Веданне, разуменне таго, як усё пачалося, дапаможа зразумець, як яно будзе развівацца. Дзеля таго, каб ведаць, як паводзіць сябе ў гэтым свеце, дзеля таго, каб ведаць, што з чым звязаныя ў гэтым свеце, якія ў свеце гэтым узаемасувязі, як гэты свет будзе разгортвацца надалей, дзеля таго, каб згарманізавацца з сусветам, трэба было ведаць, з чаго ўсё пачалося. Як задалося, так і праявіцца. Гаворка ідзе пра бясконцае, панадчасавае існаванне у вечным цяпер існаванне таго, што было да ўсяго. У старажытным Егіпце праз 3000 гадоў змянялася, развівалася вельмі складаная сістэма розных касмаганічных традыцыяў. І тым не менш, весь час існаваў панятак зэптэпі, нулёвага часу. Часу, які не звязаны з nejakім часам. Часу, моманту панад гісторыяй, панад часам і панад прастораю, у якім, як у спружыне, якая потым можа разгарнуцца, закладзенае ўсё, што праявіцца, ўсё, што можа праявіцца і ўсё, што ніколі не праявіцца. У акадскай традыцыі было паняцце шурату, пачатку матрыцы сусвету, якая задавала тон таму, што будзе адбывацца надалей. У гебрайскай Бібліі прасочваюцца традыцыі і егіпецкія, і месапатамскія, і ханаанскія. І гебрайская Біблія з гэтымі традыцыямі дыскутуе. Часам бярэ, як само сабой зразумелыя, нейкія вобразы з гэтых традыцыяў. І гебрайская традыцыя ў пэўным сэнсе аказваецца ў выйгрышнай пазіцыі. Яна самая маладая ў дачыненні да буйных традыцыяў старажытнага Блізкага ўсходу, і таму яна ведае, асэнсоўвае па-свойму тое, што было сказана раней. Яна бачыць, як розныя традыцыі праявляліся, развіваліся і што з гэтага атрымалася, і таму яна мае магчымасць рабіць альбо нейкія адкрытыя адсылкі на гэтыя традыцыі, альбо з гэтымі традыцыямі спрачацца і прапаноўваць свае традыцыі. Таму, безумоўна, канцэпцыі свету ў гебрайскай Бібліі унікальныя, яркія і ў некаторых сэнсах рэвалюцыйныя. І вось такім чынам кніга роду пачынаецца з двух пачаткаў. Першы пачатак, святарная традыцыя, займае наогул у кнізе роду і ў гебрайскай Бібліі унікальнае месца, таму што гэта пачатак перад пачаткам. Таму што гаворка ідзе пра тое, як усё склалася перад тым, як Бог пачаў ствараць чалавека. На беларускую мову кніга роду перакладалася некалькі разоў. Мы маем 3 выданні поўнай ці амаль поўнай Бібліі.
все зробленыя ў 20 і 21 стагоддзях. Пачынаў гэтую справу, безумоўна, Францішак Скарына ў 16 стагоддзі. Францішак Скарына пачынаў менавіта з гебрайскай Бібліі. Мы ведаем пра 23 кнігі, выдадзеныя ў Празе, магчыма, іх было больш, але да нас цяпер дайшло 23 кнігі. Кнігі роду ён перакладаў не ад пачатку. Пасля Скарыны быў вельмі вялікі перапынак, і першыя спробы перакладаў Бібліі ў 20 стагоддзі тычыліся пераважна Новага Запавету альбо Новага Запавету і псальмаў. Паасобныя кнігі Бібліі таксама перакладаліся, але вось цалкам кнігу роду мы маем у 4 асноўных рэдакцыях. Самае першае – это быў пераклад Янкі Станкевіча, доктара Янкі Станкевіча, выдадзены ў Нью-Йорку ў 1973 годзе. Святая Біблія, кнігі Святога Пісьма Старога Новага Закону, з мовы гебрайскай, а грэцкая на беларускую нанова перакладзеная. Гэта вельмі цікавы пераклад, зроблены з добрай тэкстуальнай традыцыі. Сам Янка Станкевіч вельмі добра валодаў грэцкай мовою, з гебрайскай мовою яму дапамагаў працаваць Майсей Гітлін. І ў выніку мы маем 39 кніг Старога Запавету, перакладзеныя Янкам Станкевічам. 39 кніг Старога Запавету успрымаюцца як асноўныя кананічныя ў пратэстанцкай традыцыі. У праваслаўнай і каталіцкай традыцыях колькасць кніг Старога Запавету ад 46 до 50. Другі пераклад выйшаў у 2002 годзе. Это пераклад Васіля Сёмухі. Ён зроблены на вельмі добрую прыгожую літаратурную беларускую мову. Асновамі гэтага перакладу былі рускі сінадальны пераклад, часткова Біблія Лютера. Васіль Сёмуха працаваў з рознымі традыцыямі, з рознымі перакладамі і зрабіў сваю адаптацыю. Цягам 80-х гадоў над перакладам Бібліі працаваў святар айцец Уладыслаў Чарняўскі з Вішнева. Ён пераклаў усю Біблію, абапіраючыся на польскі пераклад Бібліі тысячагоддзя і на вульгату, на лацінскі пераклад Бібліі. Зарабіў свой цікавы пераклад Бібліі на беларускую мову, дзе ён прапаноўваў розныя варыянты падбору беларускіх словаў. Ягоны пераклад выйшаў асобным выданнем, кніга роду была выдадзена асобным выданнем, і гэтага выдання ў мяне тут цяпер няма. Але ўжо ў 10-тыя гады 21 стагоддзя беларускае біблійнае таварыства працавала над гэтым перакладам, адаптавала яго і зарабіла вось такое выданне, якое выверана па нова-вульгаце. Это значыць па сучасным перакладзе Бібліі на лацінскую мову. В аснове там дзесьці все роўна ляжыць гэты пераклад Уладыслава Чарняўскага, але ён вельмі моцна ад яго адрозніваецца. Гэта першая поўная Біблія на беларускай мове, у якой 46 кніг Старога Запавету. Пераклады працягваюць рабіцца. У кожнага з гэтых перакладаў ёсць свае перавагі, ёсць свае праблемы. Галоўная праблема ў тым, што дагэтуль на беларускую мову не зроблены поўны пераклад з арыгінальных моваў. І такі пераклад, які быў бы зроблены з сучасных найлепшых навуковых крыніцаў, з навуковым сучасным разуменнем біблістычных традыцыяў і на сучасную беларускую мову. Такі пераклад вот цяпер ідзе, дзесьці ён цяпер пачаўся, я ў ім таксама бяру ўдзел. І першы плён быў выдадзены у 3 нумарах часопіса «Дзеяслоў» у 2017 годзе, і гэты пераклад працягваецца. Асноваю для сучаснага новага перакладу гебрайскай Бібліі ёсць выданне «Біблія гебраіка Штутгартензія».